першыя яго дзіцячыя гады вучыўся ў гасцілавіцкай польскай пачатковай школе. Калі Владзіміру было 10, бацькі пераехалі на радзіму маці ў вёску Якшычы ля Клецка. Скончыў там школу. У 1948 годзе Владзімір Дамашевіч стаў студэнтам філалагічнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта імя Леніна. Менавіта тады ён імкнуўся раскрыць свае здольнасці ў мастацкай літаратурнай творчасці. Пасля заканчэння універсітэта давялося папрацаваць над чужымі рукапісамі падручнікаў у выдавецтве «Народная света», а затым у рэдакцыі мастацкай літаратуры выдавецтва «Беларусь» над творамі Васіля Быкова, Владзіміра Караткевіча, Івана Пташнікова, Алексея Карпюка, Вячеслава Адамчыка, Бориса Сачанкі, як ён сказаў, рэдагаваў і ў іх жа вучыўся пісаць сам. Паспытаў сябе на беларускім радыё, працаваў літработнікам у часопісе «Полымя», загадчыкам аддзела прозы часопіса «Маладосць», рэдактарам выдавецтва «Мастацкая літаратура». У 1978-1988 годах загадывал отделом прозы часопіса «Маладосць». Дебютовал прозаик параўнальна позна. Першае апавяданне маладога прозаика «Трэці лішні» з'явілася ў часопісе «Маладосць». Неўзабаве ўбачыў свет і першы зборнік яго апавяданняў «Заклинаю ад кулі». Затым адна за адной з'явіліся кнігі «Між двух агнёў», «Абуджэнне», «Кабрадзіва зямля», «Выбраная» і іншыя. Героі твораў пісьменніка – людзі сумленныя і працалюбівыя, мужна імкнуцца да праўды і справядлівасці, высокага маральнага ідэала. У творах выразна чутны назвы вёсак і мястэчак, што знаходзяцца непадалёк ад Ляхавічаў, Баранавічаў, Клецку. Дамашевіч таксама выступаў як рэдактар і перакладчык з рускай, польскай, азербайджанскай, армянскай і іншых моў. Сярод яго перакладаў з польскай мовы роман «Путраманта Верасень», які перакладзены разам з Якубам Місько. Перакладаліся і яго творы на рускую, украінскую, літоўскую і іншыя мовы. За роман «Камень з гары» Дамашевіч стаў з асобай Владзіміра Максімавіча звязаны лепшыя старонкі сучаснай беларускай прозы. Як сапраўдны майстар слова, ён не парадаваў і сваім прыкладам паказваў, як трэба пісаць. 30 красавіка 2014 года у Владзіміра Максімавіча Дамашевіча не стала. Пісьменнік павінен прайсці школу, спачатку чытання, навучання, потым пісання, але свайго, каб яно не было падобна ні да Сервантеса, ні да Бальзака, ні да Толстога ці Караткевіча, а каб яно было тваім ад пачатку да канца, ад клічніка да кропкі. Так адзначыў герой аповесці Дамашевіча «Месяц у раю». У гэтых словах прачытваецца мастацкая крэда самога аўтара. Пісьменнік Андрэй Федарэнка публікацыі